і я накіроўваюся у Налібоцкую пушчу. Зараз едзем да ракі. Ну, як заўсёды, пабудаваў, дык пабудаваў я сабе маршрут. Здаецца, тут можна бясплатна спыніцца. Я голодный капец просто. Вітаначкі, сябры, здарылася нешта цудоўнае, тое, чаго даўно не было. Як вы ўжо здагадаліся, напэўна, па назве відэа, гэта сольны велапаход. Даўненька ўжо я не бываў у паходзе адзін, і вось такім цудоўным дзянёчкам, а наперадзе іх будзе цэлых 3, надвор'е перадаюць цудоўнае, і я накіроўваюся у Налібоцкую пушчу, каб крыху там пачыліць, паглядзець, як там лосі ды кабанчыкі пажываюць, перадам ім прывітанне ад вас абавязкова, калі сустрэну. Вось, ад'ехаў ад Стаўбцоў, прыкладна 11 кіlometrаў, спыніўся проста вось тут, каб запісаць пачатак. Вось такое цудоўнае месца тут, сябры, гляньце, рапс квітнее. Паветра ўжо такое прагрэтае, некалькі дзён стаіць файнае надвор'е, і бліжэйшыя некалькі дзён яно будзе цудоўнае, 24-25 градусаў днём і прыкладна 12 ноччу, гэта ўжо па-летняму. 3 дні падарожжа, прыкладна 190 кіlometrаў, праедзем праз усю Налібоцкую пушчу, будзем ехаць праз утульныя вёсачкі, лясочкі, палі, лугі і атрымліваць асалоду ад падарожжа. Все, не будем тягнуть, погнали. Зараз грузовик пронесся ля мяне, гружоны какашками. И ветер вот гэты бакавы, якраз з тога боку, з горачкі гэты грузавік несецца, абганяе мяне. Блін, і гэтыя какашкі некія сухія, блін, сыпюцца з кузова. Жесть. Абавязкова трэба сёння іскупацца на возеры. Ну, вецярок сёння таксама добры. І на бліжэйшыя дні будзе дзьмуць. Зранку будзе слабейшы, в сярэдзіне дня будзе мацнейшы. Парывы добрыя. Нават вось з пагорка еду, спыняе ветер, спыняе. Не дае разагнацца. Сольны велапаход, 3 дні падарожжа, касцёрчык, лясное возера, атмасфера паходнага вайба, цудоўныя цёплыя дзянёчкі. Гэта нас чакае. І маляўнічыя пейзажы, канешне. Ну а зараз мы з'язджаем з гэтага цудоўнага асфальта на вось такую грунтовачку. Гляньце, рапс ужо пачынае квітнець. Гэта Стаўбцоўскі раён. Ну і чаго гэта мы спыніліся? Сябры, як вы думаеце? Не адгадалі. Трэба спусціць крыху колы, каб добра ехалася па пясочку. Пакрышак заўсёды такія араматы. Ух! Зусім іншая справа.
Ужо мягчэй ды лягчэй каціцца. Вось гэта пясочкі дык пясочкі. Сур'ёзная дарога. Я з'ехаў з той пясчанай дарогі, яна лявей пашла, а мне правей трэба. Цудоўна. Зараз едзем да ракі. Паглядзім, якія там маляўнічыя віды. На мапе адзначана, што там нейкія месцы для адпачынку, кемпінгі. Ну, такія дзікія, простыя, бясплатныя, я спадзяюся. Мы просто так заедзем туды, пасядзім крыху, адпачнём, паглядзім, як навокал прыгожа, пагрэемся на сонейку, але здаецца, ой-ой-ой, носіць. Прыгажосць такая. Вадзіца празрыстая, нават хочацца акунуцца. Цудоўнае месца, вось выхад да вадзіцы. Стол. Вось такая камфартабельная лава, мангал, нават нейкія дровы ёсць. Мясцовасць тут такая роўная. Палатку стаў не хачу. Толькі шышкі трэба раскідаць, бо іх тут да халеры. Але ў нас іншы план. Мы едзем на лясное возера. Возера Кромань. Яшчэ крыху пахажу, тут пагляжу. Все, едем далей. Так, куды моя дарога ідзе, я не зразумеў. Ну, як заўсёды, пабудаваў, дык пабудаваў я сабе маршрут. Вось, тут як бы нейкая сцежка, але нават і сцежкі тут нейкай не відаць. Добра, што хоць трава невысокая. Ехаць можна. Там удалечыні некае паляўнічае прыстасаванне. Фу, спякотна. Ну, зараз тут, пару, полтора километра по такой дорозе ехать. Потихонечку, помаленечку, оп-оп-оп, по кочкам будем пробираться. Вельмі марудна, я не ведаю, якая хуткасць тут. Километров 8. Блин, трава
Высокая попадается, такая сухая. Вельми не хочется до яе докранаться, бо там може сядзець клешч. І не один. А вось гэтыя прыстасаванні паляўнічыя. Відаць, яшчэ адносна свежыя, свежапабудаваныя. Заганяюць сюды жывёл на гэтую паляну, што з правага боку. І страляюць потым. Тут одна, другая, третья, там далее четвертая. Такая мини-вышка стоит для паляўнічых. І вось тут нават стол пад бярозкамі з правага боку. Крыху панарамных відаў. Вось меліяратыўны канал, уздоўж якога я еду. Вось у тым напрамку. Вось тут яшчэ адзін намаляваўся. Ось. Ветерок у спину зараз дуе, цудоўна. Блин, вось тут вось гэтая травяная сцежка такая накатистая. Ух, кайфушачки. Як мне не хапала вось гэтых сольных пакатушак, паходаў. Даўненька я ўжо не выязджаў. Мінулым годам ані разу я не ездзіў у паход сольна. Заўсёды быў з кімсьці. І вось гэта пачуццё, калі ты адзін, сам па сабе, едзеш на 3 дні з палаткаю. Блін, гэта кайф. Гэта трэба адчуць. Выехалі мы на нейкі асфальт. Правда, яго тут зусім кавалачак вось ля моста. Рака Сула. Будем зараз яе пераязджаць. Знаёмае скрыжаванне. 2 гады таму мы з Саньком Масейчыкам тут праязджалі, вось з левага боку на правы ехалі міма вось гэтага мемарыяла. А зараз мой шлях праходзіць якраз побач з гэтым мемарыялам, вось заадно паглядзім. Тут у Рудзьмянскай пушчы, сябры, у мяне зрок не вельмі добры, тут у Рудзьмянскай пушчы базіравалася ў 1943-1944 годах стаўбцоўскі падпольны райком партыі на чале з УЗ Царуком і падпольны райком камсамола на чале з ДУ Мамантавым. База тут была. І зноў пяскі, сябры. Але едзецца пакуль добра. Не буксую, не вязну. Ценечку добра пастаяць. Тут вось нейкі такі змешаны лес, старыя ёлкі сухія, з дупламі ўжо кара абсыпаецца і невялічкі березнячок. Праехаў ужо 30 кіloметраў, ужо большую палову. Сёння ў мяне такі кароткі ездавы дзень, всяго там 53 кіloметра прыкладна. Так. Ой, спадзяюся, гадзюк тут не будзе. Ой, блин, такі мох глыбокі. Здаецца, тут можа быць все, што заўгодна. Блин. Мох глыбокі, веткі гэтыя. Ровер цяжка едзе. Все сухое такое в лесе, сябры. Сухоцце. Ну что, яшчэ разочак. Опа! Ай.
что-то нешта дорога пачала псавацца зусім. Тут яна ёсць і ўсё ўжо. Малады хвойнік тут расце. Была калісьці дарога, а зараз... Ну, у мяне без варыянтаў, трэба рухацца далей. Сябры, калі у вас ёсць жаданне і магчымасць падтрымаць канал, можаце гэта зрабіць, адсканаваўшы вось гэты QR-код. Альбо прайсці ў апісанне пад відэа і знайсці патрэбныя лічбы. Вялікі дзякуй усім тым, хто ўжо падтрымаў канал, і тым, хто збіраецца гэта зрабіць. Так, спадзяюся, кляшчоў на мне няма. Всё, прайшоў гэту вырубку. Капец, зараз як горача. Самы сонцапёк, напэўна. Такая спякота. Ух. Так. Я выехаў на нейкую дорожку. Тут вось таксама відаць эти паляўнічыя засідкі такія вось, як там у полі былі. Стаяць. Ну, жываціны тут шмат. Вось недавно передо мной таксама у ёлках нейкія былі гукі. Нехта там заварушыўся ды пабег. Нават вось гэтая сцежка, відаць, стоптаная капытамі. Але зараз дзень. Днём жывёлы звычайна хаваюцца недзе, адпачываюць, спяць. А актыўнасць у іх раніцай, увечары, ночью таксама. Спякота, капец. Якая цудоўная паляўнічая хатка. Ой, і дзверы адчыненыя насцеж. Значыцца, трэба зайсці. Ёсць хто дома. Цывільная хатка такая, гляньце. Нядрэнна, нядрэнна. Выпьем водички с таким вось ореховым батончиком. Як цудоўна ідзе вадзіца. Крыху адпачылі ў цянёчку ля гэтай хаткі паляўнічай і едзем далей. Так цудоўна з вецярком каціцца па гэтай гравеечцы. А вось зараз вецер у мяне такі бакавы. Добра так адчуваецца, задувае вуха. Але ехаць, ну, нядрэнна, не складана. Лепш бакавы, чым сустрэчны. Па гэтай гравейцы ехаць мне яшчэ кілометраў мо 10. Вось так прама. Поля і гравейка. Нарэшце смена пейзажа. Гэтыя поля ўжо надакучылі з ветрам. Вось зараз буду ўжо праз лясочак ехаць. Вось там яшчэ і цянёчак ёсць пад ёлкамі. Белая чапка.
Асфальт! У-ху-ху! Щиро кажучи, я вже надоситився гравеечками, грунтовочками. Тут уже до Кромані не шмат засталося. По асфальту хутка долячу. Я уже официально заехал у Налибокскую пущу. Только что там шильда стояла. Просто не поспел заснять ее. Все, я в Налибокской пуще. Еду по асфальту. А пошние некалькі сотен метров застаецца до озера Кромань. До речі, новость здесь з правого боку. Тут уже видать подболоченная территория. За кустами новость там. Але тут до його не подойти. Спочатку подъеду на гэты кемпінг, наберу вадзіцы. А спынюся не ведаю. Магчыма на кемпінгу, а магчыма крыху далей там у лесе асобна. Паглядзім. Направо. О, што гэта за велопробег тут? Калі ён тут быў ці будзе? Даты няма. Ось тут на Кромані можна зняти домик в оренду. Такие простенькие, зовсім простенькие домики з мінімальними умовами. Не кожному такі підійдуть. Магчыма, нават у палацы будзе і лепш для кагосьці. Памятаю, тут дзесьці воду мы набирали с Саньком. У меня вот такая канистра есть. Можно набрать воды. Зараз буду вспоминать. Воды шмат не бывает подороже. Магчыма тут спыніцца. Цікава, колькі каштуе месца. Да, Можно? для беседок можно, пожалуйста. Тут можно бесплатно спыніцца вось на альтанцы, ставить палатку. Прикольно. Вось тут можно палатку поставить. Что, застаемся тут? Напэўна, такое ўпершыню. 4 гадзіны, а я ўжо на стаянцы. Звычайна пасля 7:10 прыязджаем на стаянку. Хутка я сёння справіўся, нягледзячы на тое, што позна выехаў. Ну все, зараз можна адпачываць, потихонечку ставіць лагер, палатку. Ужо хочацца есці. Взял с собой тушенку, сябры, першы раз. Вез с собой прям з Мінску тушенку. Буду сегодня тушенку с гречай. Першай справай водные процедуры. Надышоў час усталёўваць палатку.
Зараз хуценька гэта зробім. Палаточка стаіць. Прыйшлося крыху пахімічыць. Вось бачите, на шурупах трымаецца. Тут вось так вось зачапіў. Тут за гвоздик. Там таксама шурупчик укруціў. Але ўвогуле павінна трымацца ўсё. Зараз закидываем туды спальничек, надуваем каремат, подушечку. Спальничек, сябры, у мяне Трамп Fjord T-Loft. Добрый спальничек такі на вясенне-асенні перыяд. Подушка таксама Трамп, а вось каремат Red Fox. Увогуле я вельмі задаволены гэтым комплектам. Насос Gigapump 4.0. Вельмі дапамагае, не трэба дзьмуць і напружвацца. Ну а палатка Naturhike Star River 2. Двухмясцовая палатка, цудоўная, для аднаго гэта зусім. Вялізныя апартаменты, камфартабельныя, можна нават жыць. Цудоўны варыянт для тых, хто любіць прастору. У нас ёсць перловая каша з цыплёнкам і тушоная говядина. Сёння, напэўна, зробім грэчу з говядзінай, а перловую кашу пакінем на заўтра. Так, мінімальна назбіраў дравішак, каб распаліць вогнішча вечарам. Выключна для атмасферы. Все, гарячу залілі, заварваецца. Вось тушоначка з жирком зверху, а зараз гэту баночку бахнем. Але спачатку крыху разагрэем. Ужо жирок сплывае наверх. Яшчэ, можа, хвілінку і будзе хопіць. Ось так яна выглядае. Перамяшаць і будзе цудоўна. Цэлую талерку трэба з'есці неяк. З таким відом есці вельмі смачна. Я голодный капец просто. Ну а зараз новая рубрика «Музыкальныя вечары на возеры Кромань».